ў киеве толькі пачаліся акцыі про те что да мяне звярнулася моякалега журналістка з просьбай даць каментар наконт падзей во украіне я вядома ж патлумажылу прыкладна что адбываецца ў беларусі что пра гэта думаюць і она была шчыра здзіўлена яна была ўпэўнена что гэтая рэвалюцыя гэтый падзеі э, я з'яўляю не актамдобрй волю украінцу а на Фундуецца нейкімі людзьмі з звонку, што гэта, напэўна, нейкія гранты, некі Америки, Заходу, ці нейкія фінансаван Амерыкі захаду ці чаго-небудзь яшчэ больш страшнага. І я упэўнена, што яна перабывала ў палоне з э, класічных стэеатыпаў датычнай Беларусі. І зараз я хацела б гэты стэеатыпы троску зруйнаваць. Па-першае, у Беларусі свядомая частка насельніцтва падтрымлівае падзеі украіне что калі народ змагаецца за волю за свабоду гэта апрыёры добра і беларусы якія здольныя мысліць якія здольныя адчуваць рэальныя тэндэнцыі свету цалкам падтрымліваюць нездарма на майдане часта бачныя на нацыянальныя беларускія сцягі. Нездарма, зусім нядаўна у мяне адбыўся дыялог на барыкадах Лвові з чалавекам, які казаў, што цяпер у Украіны ёсць і беларускі герой Україніны. Так, мы страцілі годнага сына Беларусі, Але ён загінуў за ідэю свабоды. І мы гэтым ганарыся. Мы ганарыся тым, што у нас ёсць суседзі славяне, браты, ўкраінцы, і для якіх слова свабода не пустое слово. Мычы разычым поспеху і спадзяемся, што ў вас усё атрымаецца. лава ў краіне.